темницу сакрамента, восхваляймо широ все, тратить моц старое право, Боже новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принеси. Богу вечному у Троицы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Даўцу вечного святла. Аминь. Хай буде Бог прославленный, хай славится имя Его святое, хай будет прославлен Иисус Христос, сапраўдны Бог и человек сапраўдны, хай буде узвеличено имя Христово, хай буде прославлено найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде узвеличен Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый Сутешитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована яе святое и безоганное зачатие, хай буде ушанована полное хвалы яе в небо взяте, хай буде ушанована имя Марии Панны и Мати, хай буде ушанований святий Юзов, яе пречистий обранник, хай славится Бог у своих анёлах и у всех святых. Аминь. О, Єзу, гости, пісню хвали прийми, і будь
Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, подчас гэтай святой мши інтенція наступна. Дякуємо Пану Богу за молитовні групи у нашому костелі. І молимся в інтенції членів Ружи Маті Божої Востробрамської і Маті Божої Шкаплерної, за їх сім'ї, за хворих членів гэтых ружаў об хутчэйшым выздоровлении, а так само просим Божого валадарства для померлых членов живого ружанца. З нагоды дзён нараджэння просим Божого благословления, нястомной опеки Найсвятейшей Маті Айца Фабіяна, здоровья на далейшы жыццёвы шлях для Браніславы Дзявойна, для Ганны Юнцевич, для Івана Стрыгі, для Вячеслава Шейна, для Алексея Загорскага. Нехай Дух Святы адорвае і напаўняе вас патрэбнымі дарамі і ласкамі. Божого благословления, заступництва Божией Маті Айца Фабіяна, выздоровления для Ганны Юнчик, дароў Духа Святого для ўрачоў, якія будуць рабіць аперацыю. Опеки Найсвятейшей Панны Марии и Айца Фабіяна, Божией ласки, хутчэйшего выздоровления для Назара Дубатовки, дароў Духа Святого для лекараў. Здоровья Божией ласки для Ядвиги Рачок, Валерия Пячинского и их семьев. Здоровья Божией ласки для Ганны Марии Вовчик. Хутчэйшего выздоровления Божией ласки для Людмилы, дароў Духа Святого для лекараў. Валадарства Божага для Вацлава Шуцько, 20 гадоў пасля смерти Ядвиги Олега и усіх памерлых сем'яў Шуцько и Варакса. Для Ядвиги Чуйко, 6 месяцев пасля смерти Петра и усіх памерлых сям'і Чуйко. Для Регины Володько, 7 дзён пасля смерти Ульяна Святослава Володько. Для Веры Яны Олимпии Тиханович, Антона Петрашкевича. Для Геннадия Будько, 2 гады пасля смерти, и для Регины Круглик, 15 годов после смерти, Янины Вараксы, Марии Ковалевской и Марии Шалькевич. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся, просим Тебе, Пане наш Боже, да поможи нам жить у той любови, якою полюбил нас Твой Сын Иисус Христос, отдавший себе за нас на смерть крыжовую, який с Тобою живей валадарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Эзахиэля. Так пажет Пан Бог. «Вось я открою могилы ваши, и выведу вас, народ мой, в могилу ваших, и приведу вас у землю Израиля. И доведайтесь, что я, Пан ваш, коли открою могилы ваши, и выведу вас, народе мой, в могилу ваших, и удыхну у вас дух мой, и учиню, что будете жить и спочивать на земле вашей, и доведайтесь, что я, Пан,
сказаў і зрабіў гэта. Кажа пан, гэта слово Божае. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. С глибини я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос, нехай Твої вуші почують голос моих молитв. У Пана милосердность и откупление. Коли Ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане, але у Тебе пробачення, каб боялися Тебе. У Пана милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, больш, чим варта світання. У Пана милосердность и откупление. Больш, чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердность і щодроє в Його откуплення. Ён откупить Ізраїль од усіх беззаконня Йогоних. У Пана милосердность и откупление. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, тыя ж, хто поступає поводле тела, Богу догодить не могуть. Вы ж не ў теле, але ў духу, калі толькі Дух Божий жыве ў вас. Калі ж хто Духа Христового не мае, той не належить яму. Калі ж у вас Христос, то тело мертвое за греху, а Дух мае жыццё дзеля справедливости. Калі ж Дух таго, хто воскресіў з мертвых Езуса, жыве ў вас, то той, хто воскресіў Христа з мертвых, ажывіць і ваши смяротныя целы Духом сваім, які жыве ў вас. Гэта Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. Я у воскресенні життя, каже Пан, хто вірить у мене, не помре ніколи. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. U той час siostry послали сказать Jezusu: Panie, той, кого Ty lubisz, chwory. Пачуўшы гэта, Jezus сказаў: Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але для славы Божай, каб Сын чалавечы праславіўся праз яе. Jezus жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: Пойдзем зноў у Юдэю.
Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым ты не папросіш Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што уваскрэсне падчас уваскрасення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я уваскрасенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, пане, я веру, што ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет». Езус глыбока ўзрушыўся і ўсхваляваўся ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Адказалі яму: «Пане, ідзі і паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр». Езус кажа ёй: «Ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: «Ойча, дзякуй табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне». І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі». І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Езус кажа ім: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць». Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Я ў васкрасенне і жыццё, кажа Пан. Хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Мілаваныя браты і сёстры, падчас сёлетніх рэкалекцый пахіляемся над запаведзямі любові. Запаведь любові да бліжняга, пра которую мы учора разважалі, которая застоўваецца на тым, каб вучыцца ўсяж нанова слухаць, размаўляць і прабачаць. А сёння хочам паглядзець і разважыць, што гэта значыць любіць Пана Бога. Трэба нам на пачатку сказаць, што каб любіць Пана Бога, трэба пераставіць нашу логіку. Мераю любові да сябе ці да другога чалавека з'яўляецца дар. Колькі я даю, як памераць, што люблю больш прысвячаю часу, энергіі, больш сваёй жыццёвай некай сапраўды харызмы даю другому чалавеку. Любоў да чалавека мераецца дарам. Як памераць любоў да Пана Бога? Як пазнаць, што люблю Пана Бога? Напэўна, не так, як да чалавека, бо Богу нічога не можам даць. Усё, што мы маем, гэта дар ад Пана Бога. Нам часамі так выдаецца, што я паказваю любоў да Пана Бога, бо памалюся. Богу не патрэбныя нашыя малітвы. Яны нам патрэбныя. Я часамі думаю, што любоў да Пана Бога пакажу, што прыйду да касцёла. Богу не патрэбна, каб мы прыходзілі для касцёла. Гэта нам патрэбна. Пытанне, як любіць Пана Бога. Каб палюбіць Пана Бога, трэба навучыцца прынимаць. Прынимаць тое, што Бог нам дае. На гэтым засноўваецца любоў да Пана Бога, калі я распазнаю, ведаю, што, і сапраўды
як мага больш гэтай любові прынімаю. Увесь час Вялікага посту мы разважаем цану гэтай вялікай любові Бога для нас, дзеля нас цярпеў, дзеля нас памёр. І звярніце ўвагу, гэта выраз, канкрэтны выраз любові, аж да рэшты аддаў сябе на крыжы. Мы не будзем любіць Пана Бога, калі будзем праходзіць міма. Калі будзем жыць так, як бы Бога не было, так, як бы для нас Ён не цярпеў, як бы для нас Ён не памёр. Калі не прымем гэтай збаўчай ахвяры Езуса Хрыста. Што значыць любіць Пана Бога? Як гэта рабіць? Любіць Пана Бога – гэта прынімаць. Што прынімаць? Што дае нам Бог? Бог нам дае сваё слова, Бог нам дае сваё права, Бог нам дае сваю любоў праз Езуса Хрыста. Любіць Пана Бога – гэта значыць прынімаць Божае Слова, прынімаць Божае права, прынімаць Езуса Хрыста. Слова Божае, якое мы сёння чуем, вельмі канкрэтна паказвае нам менавіта гэтыя тры напрамкі, накірункі. Першае – прарок Эзахель, который звяртаецца са словам надзеі да народу, который выгнаны са сваёй зямлі. Яны жывуць у няволі, не маюць надзеі, каб вярнуцца, каб зноў пабудаваць святыню, каб верыць у Бога. Ситуация абсолютной безнадеи, которую Святое Писание называется могилой. Ничего доброго не будет. У могиле только смерть, конец, пустота. И вот в этой ситуации Бог дае слово. «Вось я открыю могилы ваши, выведу вас, народ мой, из могилов ваших, и приведу вас у землю». Адзінай крыніцай надзеі з'яўляецца Божае Слово. Часамі мы па-людску губляем надзею. Адкуль яе ўзяць? Слухай Божае Слово. Як часта гэтае слово слухаеш? Як часта чытаеш Святое Пісанне, прынімаеш з вераю тое, што Бог табе дае. Святло, надзею. Толькі там яе знойдзем. Далей другое чытанне паказвае нам, што Божае права – гэта таксама дар ад Пана Бога. Можа, хтосьці прынимае яго як цяжар, я должен выконваць запаведзі і гэтак далей. У любові нема должен, у любові ёсць хачу. Калі люблю Пана Бога, я хачу прыняць Божае права, бо веру, што гэта адзіны шлях, который вядзе мяне да збаўлення. Калі буду жыць так, як бы Бога не было без права, куды давядуць мяне мае грэшныя ўчынкі? Аб гэтым кажа нам святы апостол Павел, што чалавек грэшны целам сваім, калі не слухае Бога, калі жыве паводле натуры сваёй, робіць усё, што яму захочацца. Чалавек, который атрымае Духа Христовага, гэта чалавек, который увойдзе ў Божую любоў. Калі ж Дух таго, хто ўваскрасіў з мёртвых Езуса, жыве ў вас, то вашыя таксама мёртвыя чыны Бог ажывіць у вашым смяротным целе. Трэба аднаго – паслухмянасці. Каб я сапраўды не са страху, не з баязні, але з любові прыняў Божае права як закон свайго жыцця. Ці ўмею паўтарыць сабе, сказаць. Можа, нават і кожны дзень, распачынаючы дзень гэтую дарогу, шлях, которым хачу ісці, 10 Божых запаведзей. Бо гэта тое права, дадзенае Богам, которое вядзе мяне пэўным шляхам да збаўлення. І ўрэшце, тое, пра што кажа нам сёння Евангелие, прыняць Езуса Хрыста з вераю. У сітуацыі драматычнай, калі памірае сябар, калі памірае брат, Езус Христос прыходзіць не толькі як чалавек, як сябар сям'і, але прыходзіць як Бог, который ўсё можа. Мае дарагія, мы рыхтуемся да святаў з мёртвых паўстання Хрыста. Гэта не толькі свята Хрыста, Ён калісьці памёр, з мёртвых паўстаў, і мы гэта святкуем. Святкаванне глыбокае засноўваецца на тым, што я прынимаю ў сваім жыцці тую самую праўду. З мёртвых паўстання ува мне здзяйсняецца. Якім чынам?
калі прыму Бога ў сваё сэрца. Выдаецца, гэта такое простае, банальнае, дзіцячае, але ў жыцці часамі мы настолькі можам гэтае сваё жыццё зрабіць складаным, што гэта можа па-людску выдаецца немагчымым. І зноwu ж бачым вобраз гэтай грабніцы, магілы і людская безраднасць. Усё, 4-й дзень ужо ляжыць. Марта кажа, гніе, ўжо не варта адкрываць, нічога не будзе. Нема надзеі, нічога ўжо ніхто не паможа. Канец. Смерць. Пустата. У гэтую смерць і пустату, которую бачым не толькі ў сэнсе фізычным, але духоўным, уваходзіць Бог. Калі паверыць Яму, калі даверыцца і дазволіць Яму дзейнічаць у сваім жыцці. Мои дарагія, дазвольце, што распавяду вам такое сведчанне, прыклад свайго душпастарскага жыцця. Некалькі гадоў назад, калі працаваў я ў іншай парафіі, на пачатку, калі прыйшоў у парафію, вядома, першы год хадзіў па каляде. Звычайная каляда, прыходзіць ксёндз у дом, знаёміцца, памолімся, ідзем далей. І вось дапамагалі мясцовыя хлопцы, міністранты, которые праводзілі, паказвалі, дзе хто жыве і гэтак далей. Была таксама картатэка, там, дзе запісана імя, прозвішча, ўсё, што там трэба, касцельныя звесткі. Чарговы дом, чарговыя дзверы, і хлопцы кажуць, сюды не пойдзем. Я кажу, чаму? А тут ніколі ксяндза не прынимаюць. Гляджу, у гэтай картатэцы сапраўды нічога нават не запісана. Ні імя, ні прозвішча, толькі адрес. Ну добра, кажу, ідзем далей. І раптам адкрываюцца гэтыя дзверы, выходзіць старэйшая спадарыня, жанчына кажа, зайдзіце к нам, пожалуйста. Цікавы, заходжу ў гэты дом, у гэтую кватэру, але нічога звычайнага, так як кожная наша кватэра. Відавочна, ксяндза не чакалі, уключаны тэлевізар, гарбатка на стале. Я так, скажам, як ксёндз прафесійна вачыма праляцеў сцены, каб убачыць абраз, крыж, ікону, не ведаю. Ну, нічога такога не было, некія там жывапісі. І, звычайная нармальная секцыя са шкляначкамі, з баначкамі, кніжачкамі. І ў гэтай секцыі стаіць такі невялічкі, немаленькі партрэт Сталіна. Я больш-менш яшчэ малады ксёндз, гэта было там гадоў 15-17 год назад. Я хіба так трохи здзівіўся, затрымаў вочы, але потым гляджу на гэтых гаспадароў, а гаспадар, таксама старэйшы мужчына, кажа, што вы смотрите? Мой дом, мой храм. Кого хочу, того почитаю. Делайте свое. Я, як умеў, свое сделаў, памаліўся, паблагаславіў, набраў паветра ў лёгкія, каб сказаць, пагаварыць, а спадар устаў, кажа, спасибо. І паказаў, дзе знаходзіцца выхад. Я таксама падзякаваў, выходжу без словаў. Бедная, збянтэжаная гэта жанчынка праважае мяне, закрыліся дзверы, пачала плакаць, дзякаваць, перапрашаць, не ведала, што сказаць. Кажу ёй, гледзячы ў вочы, кажу, майце надзею, маліцеся, прасіце Бога, будзе добра. А яна так паглядзела глыбока ў вочы, кажа, ксёндз, у нас добра ўжо тут ніколі не будзе. У нас тут не было добра і ніколі добра не будзе. З такімі словамі мы разышліся. Божае нараджэнне, студзень пасля Божага нараджэння, прайшло некалькі месяцаў. Быў вялікі тыдзень. Вельмі шмат мітусні ў парафіі, ў касцёле, дэкарацыі, ўсё такое. І вось прыходзіць гэтая жанчына. Ксёндз, прыйдзіце да нас, памірае мой муж. Ведаеце, пані, я не пайду. Такая сітуацыя, потым людзі расказалі, на што на сілу чалавеку перад смерцю, як ён ніколі не хацеў, на што гэтыя цыркі рабіць, лепей не. Не, калі ласка, ён просіць. Ён просіць. Сабіраюся, як да хворага, прыходжу да гэтага чалавека, зусім іншы образ. Ужо вось быў схованы дзесьці. Старэйшы чалавек, которага з'ядае рак. Ледзьве мог гаварыць. Могу с вами поразговаривать. І пачалося. Паверце, мае дарагія, шмат розных цікавых, мудрых кніжак прачытаў пра Бога, пра веру, але ні адна з іх не навучыла, чым ёсць жывая вера, як вызнанне гэтага чалавека. Апошні раз быў у споведзі 56 год таму назад. Я хрысціянін, я католік,
Я калісьці быў веруючым чалавекам. Расказваў сваё жыццё, цяжка яму было гаварыць, але паўтаралася як прыпеў. Можна сказаць, адзін грэх. Проша księdza, я забіў Бога. Я забіў Бога ў сабе. Выхаваны ў хрысціянскай сям'і, паехаў у горад і наеўся гэтага сістэму, атэізму. Памятаю, як смяяўся над усім гэтым. Я забіў Бога ў бацьках сваіх. Прыязджаў дамой, яны прасілі, хадзілі, каб хацелі, каб я пайшоў у касцёл, памаліўся, смяяўся з іх, высмейваў. А калі яны памерлі, я даведаўся, што будзе ksiądz на пахаванні, не пайшоў нават на пахаванне. Я забіў Бога ў жонцы сваёй. Усё жыццё прасіла, маліла, давай павянчаемся. У касцёле, у царкве, толькі з Богам. Абсалютна не, дзе мне гэта? Я забіў Бога ў дзецях сваіх. Яны ж не пахрышчаныя. Ужо дарослыя маюць сваіх дзяцей. Ён, дарэчы, не ведаў, што патаемна перад ім жонка схавала іх і дзесьці пахрысціла. Проша księdza, я забіў Бога ў доме сваім. Вы бачыце, ні аднаго абраза, іконы, нічога тут ніколі не было. Мы ніводнага свята тут не святкавалі. Я забіў Бога. Атрымаў разграшэнне, намашчэнне. І так пасвятлеў у вачах, відаць, што было яму вельмі цяжка. Гэта ўжо апошнія хвіліны былі. І калі я так адыходзіў, ён схапіў за руку, паглядзеў у вочы і кажа так: «А знаете, у меня сегодня Пасха». Гэта былі апошнія ягоныя словы. Тое, што Езус Хрыстус сёння учыніў для Лазара, чыніць кожнаму з нас, хоча учыніць кожнаму з нас. Вывесці нас з нашых магілаў, з таго, што памерла для Бога, з таго, што мы, можа, самі забілі у веры сваёй, у надзеі і любові. Дарагія браты і сёстры, няхай гэты надыходзячы час велікодны будзе добрай нагодай, каб добра прыгатавацца самому. Прыняць Езуса Хрыста праз споведь, праз камунію святую. Тады гэта будзе жывое свята, не знешняе пустое, але жывое, глыбокае. І таксама, каб дапамагчы іншым, тым, хто можа яшчэ далёка, тым, хто можа яшчэ ў магіле, без вер'я, не тратьце надзеі. Бог усемагутны, яго любоў перамагае, выводзіць з кожнай магілы і мацнейшая за кожную смерць. Амен. Адкажам на Божае Слова, вызнаючы нашую святую веру, веру ў адзінага Бога, Айца усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі. Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу.
Да Бога, який праз святий хрост адрадзіў нас і паклікаў да вечнага жыцця, узнесем наши супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адышлі ад касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангелі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, які ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся верныя Христу і касцёлу. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Христус. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божие і трывалі ў малітве. Цябе просім. Дзякую Пану Богу за малітоўныя групы ў нашым касцёле. Малюся у інтэнсіі членаў жывога ружанца Ружы Маці Божай Вострабрамскай, Маці Божай Шкаплернай, за іх сем'і, за хворых членаў гэтых ружаў. Аб хутчэйшым выздараўленні таксама просім Божага валадарства для памерлых членаў жывога ружанца. Цябе просім. З нагоды дзён нараджэння просім Божага благаслаўлення, астомнай апекі Маткі Божай Яйца Фабіяна і здароўя на далейшы жыццёвы шлях для Браніславы Дзявойна, для Ганны Юнцевіч, для Івана Стрыгі, для Вячаслава Шэйна, для Аляксея Загорскага. Няхай Дух Святы адорвае і напаўняе вас патрэбнымі дарамі і ласкамі. Цябе просім. Божага благаслаўлення, заступніцтва Маці Божай Яйца Фабіяна і выздараўленні для Галіны Юнчык, дароў Духа Святого для лекараў, якія будуць рабіць аперацыю. Цябе просім. Апекі Найсвяцейшай Панны Марыі Яйца Фабіяна, Божай ласкі, хутчэйшага выздараўлення для Назара Дубатоўкі, дароў Духа Святого для лекараў. Цябе просім. Здароўя Божай ласкі для Адвігі Рачок, Валерыя Пячынскага і для іх сем'яў. Цябе просім. Здароўя Божай ласкі для Ганны Марыі Воўчык. Цябе просім. Хутчэйшае выздараўлення Божай ласкі для Людмілы, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Божага валадарства для Вацлава Шуцько і Адвігі, Алега і ўсіх памерлых сем'яў Шуцько і Варакса, для Ядвігі Чуйко, Пятра і ўсіх памерлых сям'і Чуйко, для Рэгіны Валацько, Юліяна, Святаслава і памерлых сям'і Валацько, для Веры Яна, Алімпіі Ціхановіч і Антона Петрашкевіча, для Геннадія Будзько, для Рэгіны Круглік, Яніны Варакса, Марыі Кавалеўскай, Марыі Шалькевіч. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Прошу Бога Усемагутнага пра заступніцтва Айца Фабіяна аб супакою у свеце. Прасілі мяне памаліцца мои знаёмыя, якія знаходзяцца якраз у зонах канфлікту, прасілі, каб мы занеслі за іх малітву. Няхай Христос Пан дасць супакой тым землям, дзе сёння адбываюцца войны, дзе рвуцца ракеты, гранаты, страляюць. Няхай Бог дасць міласэрнасць для гэтых земляў, атуліць іх сваёй апекай, дасць супакой. Малюся і прашу Бога Усемагутнага за людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, асабліва святароў. Прашу Бога Усемагутнага вызвалення хутчэйшага. Малю Бога Усемагутнага і прашу за людзей цяжка невылечальна хворых. Прашу заступніцтва нашага Айца Фабіяна для іх і за нашых перадаўцаў. Я дзякую Богу за іх і прашу Божага благаслаўлення, святла Духа Святога для іх штодзённасці. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты даў нам жыццё і няспынна спасылаеш нам Твае ласкі. Учыні просім, каб мы з удзячнасцю прымалі
Твои дары делились ими с ближними. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Сідайте. У серця Бога, звучай гости белой, свет с верою в сердце, им Тебе спевает. Пути покути, за усіх терпела, щиро ми Тебе уславляем. О, найсвятейша, збавцы кров святая, дар животворный, что нам с неба даны, ласки крыница, что грехи смывает, гоит нам тяжкие раны. О, добрый Иисус, Божию дай ману, не погоржай Ты верными своими, зносим подяку, мы не перестанно, раз анёлами святыми. Молитесь, браты и сестры, к мою вашу ахвяру, приняв Бога и Отец всемогутным. Выслухай нас, всемогутный Божа, и силой этой ахвяра чисти Твоих верных, яких привел до познания христианской веры, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим, У гору серці. узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемогутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. І он, як сапраўдны чалавек, аплакваў свайго сябра Лазара, і як Бог і валадар жыцця, уваскрасіў яго з магілы. І он выяўляе міласэрнасць да ўсіх людзей. І праз великодныя сакраманты вядзе нас да новага жыцця. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышине,
Сапраўды, Божа, Ты святы і справедливо хвалить Тебе ўсё Твое створение, бо образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого. Ты все оживляешь, освящаешь и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу сонця до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кров'ю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Мою тую ноч, коли був видаджений, узяв хлеб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас буде видано». Христос, Син Божий. Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чиніце на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння в небовшесті, і чекаючи другого прыстя, з подякою складаем Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадав быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юсофом и ее обранником, со святыми апостолами, Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми, якія, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. От ласкаво мацаваць у веры і любові костел Твой, які пілігримує на землі со слугою Твоим папам нашим, Львом XIV, біскупом нашим, Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбов гэтай сям'ї, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласці Твоей дышов з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, кав разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз яко даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустив нам грехи, заховав нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь
отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яке живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою, с Духом Твоим, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокої. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа нехай заховане життю вічне. Амен. Кожний, хто живе і вірить у мене, не помре навіки, каже Пан. Вітай спожитку, у яким укрити землі і небо, величний Створитель,
Молимся, просим Тебе, всемогутный Боже, каб мы завсёды были живыми членами Христа, тело и кровь якого примаем, які живей володарить на веки вечные. Амин. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас. супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душа снують по світі. Сядьте, коли ласка, объяви. 23 соковика, понедельник, святая имша в 9:19, 24 соковика, второк, имша в 19:00. 25 соковика, середа, урочисте звестування Пана, благовещення, як у нас говорять ще так, або звестування. Імша в гэты день у нашем костеле у 9, у 19, у Новом Свержні у 18:00. Маем магчымасць духоўнага ўсынаўлення зачатага дзіцяці, буклеты на століку пры ўваходзе ў касцёл. Апошнюю старонку запаўняем і адрываем, пакідаем у скарбонцы. 26 сакавіка, чацвер, святая імша ў 19:00. У гэты дзень у мінскім архікатэдральным касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі адбудзецца сустрэча міністрантаў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Дыцэзіяльнае душпастырства міністрантаў запрашае прадстаўнікоў літургічнай службы алтара прыняць удзел у сустрэчы, каб праслаўляць Пана Бога як адзіная хрысціянская сям'я. Звяртаемся да бацькоў, чые хлопцы з'яўляюцца міністрантамі, клапаціцеся аб паездцы для сваіх дзяцей на сустрэчу. З імі паедзе ксёндз Кірыл Бардонаў. 27 сакавіка, пятніца, імша ў 19:00. 28 сакавіка, субота, святая імша ў 9 і ў 19. І ў гэты дзень адбудзецца ў нас крыжовы шлях, такі даволі доўгі, мы называем экстрэмальны крыжовы шлях. Гэта вы в прошлым году, некалькі гадоў мы ўжо рабілі. Это хто жадае прайсці, расколькі распачынаецца? В 11. В 11 распачынаецца у калях фігуркі, там за возером, благословление, и потом там километров, сколько там, 25, может 15, кто сколько дойдет, до 30. Вот это самое. Поэтому, коли ласка, запрашаем. Кто хочет, может целую ночь ходить, там это самое, там поставим где красты, ходите, фонарики какие. Ну, але так, може трохи жартами, запрашаємо, хто жадає поудільничати ось у таким крижовим шляхом. 29 сакавіка, вербная неділя, пальмовая неділя, бо неділя муки Пана. Свята імша у Стовпцях, як заўсёды, буде 11:18, суботу так само 19:00 буде вербная свята імша з вербної неділі. Ад до Жартірова у 9, у Новом Свержні 13, так само буде святая імша у Сверинова. Ну там хіба в 10:30 заўсёды ксёндз Кірыл молится на святую імшу, але там ксёндз Кірыл яшчэ перазвоніць не пазней, я думаю так. Волонтеры запрашаюцца да ўдзелу ў акцыі «Великоднае святло». Можна прыносіць свае вырабы і набываць прапанованыя. На пальмовую нядзелю яны прыгатавалі ўпрыгожаныя галінкі вярбы. Набывайце, калі ласка. Запрашайце святара да хворых ці састарэлых на великодную споведь. Я хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні на арган і на патрэбы парафіі. Ну, мы майструем арган, будзе до 2 числа. Майстар, які тут ёсць, рабіць гэты арган. Вельмі, ну, такая сітуацыя даволі складаная, кажу, жмудная такая праца. Сапраўды, гэта вялікая такая праца, і шмат там працуецца. Пры этом Валера ведае, як гэта там працуецца, ён там сядзіць, дапамагае. Вось по этому человеку, знаете, сколько он там терпит, знаете, той
неяк договариваются, понимаете, а этот по-русски, там по-немецки. Валера, як ще орган змайструєм, буде німецькою мову ведати. Ну, молодцы. Дякую щиро. Но, слушайте, придется нам же собрать эти гроши, заплатить этому человеку. Где-то до 2 числа он тут будет заплатить этому человеку за працу. Вось на это. Поэтому я буду вельми вдячний, хто вось буде стараться. Я так вчора говорив, сьогодні був хворий. Вот ксьонз вчора говорив, хотя бы по 100 гэтых евро ці 300 рублёў з каждым ужо так стараліся, быў да хворых хадзіў, стараліся, вось это самае. І такім чынам, гэта так максімальнае, можа, мінімальна, хто сколькі зможа, понимаете, але там есть скарбоначка, есть кіоск, можна зложить, это все ідзе. І на патрэбы касцёла таксама, знаете, мы тоже, не то, что мы органам занятыя, але ж яшчэ есть і падаткі ў нас, яшчэ камунальныя паслугі есть, яшчэ даволі такі много заўсёды плацім за ўсё гэта. Поэтому стараемся ўсё гэта выплачваць. Я дзякую за ваши ахвяраванні. У ларку ёсць кніга Пасха з рэцэптамі страў на святочны стол. Цудоўны падарунак на свята, калі ласка, набываем. Я хочу падзякаваць шчыра, хто ўчорачы стараўся маліцца, асабліва з членаў ружанцовых колаў, якія былі на адарацыі. Сёння у нас будзе выстаўлены на свяцейшы сакрамент, будзе адарацыя до 6 гадзін, хто жадае прыйсці, каб памаліцца. Ось, уже сколькі тут дзён асталося, але есть такая магчымасць хоць гадзінку пасядзець перад найсвяцейшым сакраментам. Адразу пасля імшы, дзесьці праз 15 хвілін, пасля імшы мы выставім на свяцейшы сакрамент, і мы поедем у Свержань. Там імша, і там будзе споведь таксама. Споведь будзе тут, святар будзе тут спавядаць з 16 гадзін до 18 гадзін. Хто жадае, калі ласка, запрашаю. І на сёння, таксама будзе споведь падчас імшы, і на сёння споведь усё. Заўтрашняга дня мы будем спавядаць вечарам, пасля вячэрняй імшы, таксама до вячэрняй імшы, пасля вячэрняй імшы. Хто як можа прыйсці, будзем, ксёндз Кірыл, я будзем спавядаць, так, хто адпраўляе імшу, заўсёды паспавядаем. Вось гэта асноўныя такія аб'явы. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Схилите головы на благословление, ласкавый Боже, благослови свой народ, який чекає Твоей милосердности, и щедро дари Его усім, чого Он натхнений Тобою прагне, праз Христа Пана нашего. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца. Нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца. Нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданным служением поширали сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твоего святого, обвяшчаючи Слово Твое і удзяляючи святыя сакраменты.
а дары ласкай хвалы алтара слуху твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Крижу Христовий будь-жа привітаний, і навіки уся будь ушанований. Де збавцах святу Христос Бог, смерті шатана перемог. Де збавца святу Христос Бог, смерті шатана перемог. Крижу Христовий будь-жа привітаний, і навіки уся будь ушанований.